Вітаю, дарагія сябры! Сённяшняя наша трэцяя гутарка прысвечана старажытнай Беларусі. Беларусь узышла на мапу Еўропы, як казаў наш паэт, разам з усімі астатнімі народамі. Гэта адбылося ў час вялікага перасялення народаў. Вялікае перасяленне народаў – гэта глобальны працэс, які закрануў фактычна кожны еўрапейскі народ. Таму што напрыканцы 5 стагоддзя пасля нараджэння Ісуса Хрыста адбываліся вялікія падзеі, якія, безумоўна, паўплывалі на ўсю далейшую гісторыю, у тым ліку і на гісторыю Беларусі. Што ж тады адбывалася? Рэч у тым, што моцная Рымская імперія, якая на той момант валодала ўсім светам, і рымскія гісторыкі, і рымскія паэты, яны казалі, што гэта самая цывілізаваная і самая квітнеючая краіна, яна пачынала прыходзіць да заняпаду. У чым прычына этого заняпаду? Адной з асноўных прычынаў гэта была рымская рэлігія, якая трымалася на пакланенні імператару. Імператар быў абвешчаны Богам, але імператары мяняліся. Гэта былі розныя людзі. Адны былі жорсткія, іншыя былі міласэрныя, але большасць іх яна была зацікаўлена толькі ў сваёй уладзе. І ўжо ў 5 стагоддзі стала зразумела, што Рымская імперія, рымскае войска і рымская адміністрацыя яны не здольныя далей існаваць пад ціскам тых выклікаў, якія былі на той момант. У 476 годзе вялізнае войска, якое падышло да Рыма, не проста захапіла горад, а цалкам знішчыла яго. І гэта паслужыла пачаткам новай эпосе сярэднявечча. Эпоха сярэднявечча, якая надышла ў 5 стагоддзі, гэта эпоха, калі хрысціянства стала пануючым па ўсёй тэрыторыі Еўропы, і разам з тым гэта эпоха, якая стварыла сучасныя народы. Гэта эпоха, калі Біблія стала асновай для жыцця фактычна кожнага еўрапейскага народа тагачаснага. Гэта эпоха вялікай велічы, вялікага духу, і разам з тым гэта эпоха, у якім еўрапейская цывілізацыя перажыла свой крызіс і, перадольжыўшы гэты крызіс, прыйшла да патрэбы рэфармацыі, якая і адкрыла новы час. Што ж адбывалася ў час вялікага перасялення народаў? Індаеўрапейская група народаў, якая нарадзілася на іранскім пласкагор'і, у гэту групу народаў уваходзілі фактычна ўсе племянныя саюзы, якія пазней утварылі этнасы, з якіх утварыліся нацыі, што насяляюць сучасную Еўропу. Гэта славяне, гэта германцы, гэта фіна-угры. Фактычна ўсе гэтыя групы народаў, яны ў 5 стагоддзі пачалі рухацца з усходу на захад, праз Малую Азію ў Еўропу. Рух адбываўся з рознай хуткасцю. Напрыклад, племя аланаў. Гэта германскае племя, якое ў 375 годзе перасякло Дняпро і пачало рухацца на захад. У 396 годзе яно дайшло да Рэйна, а ў 420 годзе дасягнула Партугаліі. Мы можам сказаць, што сярэдняя хуткасць руху племені аланаў складала 7,5 кіламетра на год. То бок 7,5 кіламетраў яны за год праходзілі. Аднак вось племя вандалаў, якія захапілі пазней Рым, якія далі назву цэлай такой з'яве, разбурэнню, племя вандалаў яно рухалася з хуткасцю прыкладна 100 кіламетраў на год. Таму вось гэтыя плямёны у рознай сітуацыі і ў розных акалічнасцях яны пераадольвалі вось гэты шлях. Што адбывалася на тэрыторыі Беларусі? Тэрыторыя Беларусі спачатку была занята племем гунаў. Гуны, якія продкі сучасных вугорцаў, яны прайшлі Беларусь даволі хутка і рушылі на тую тэрыторыю, якая сёння знаходзіцца ў складзе Вугоршчыны, у складзе Славакіі. І гэта тэрыторыя таксама часткова займаюць нямецкія землі. Гуны як прыйшлі, так і сышлі, і ім на змену з'явіліся балты. Племя балтаў ці племянныя саюзы балтаў, гэта продкі сучасных літоўцаў і сучасных латышоў, яны пасяліліся на тэрыторыі Беларусі і займалі даволі вялікі абшар. Гэты абшар ён працягваўся ад Балтыйскага мора на захадзе да вярхоўяў Дняпра і нават сярэдняга цячэння Дняпра.
Двіны, заходняй Двіны маецца на ўвазе, на ўсходзе. Гэты племянны саюз, ён карыстаўся бронзавымі прыладамі. На сённяшні момант археолагі кажуць, што балты яны стварылі даволі развітую банцараўскую культуру. У асноўным гэта былі сельскія жыхары, якія сяліліся ў сельскай мясцовасці і абраблялі зямлю. У 6-7 стагоддзях разам з балтамі на нашых землях пачалі сяліцца славяне. Вось это вельмі цікавы такі эпізод. Славяне альбо склавіны, якія прыйшлі да нас з захаду і паўднёвага захаду, то бок з тэрыторыі сучаснай Польшчы і сучаснай Чэхіі, Славаччыны. Гэтыя племянныя саюзы, яны размаўлялі на іншых мовах, на мовах больш падобных да нашай мовы, і яны у асноўным былі гарадскімі жыхарамі. Пры сваім перасяленні славяне адразу засноўвалі такія умацаваныя гарадзішчы. Яны выбіралі высокія мясціны каля рэк, на ўзбярэжжах рэкаў, на ўзбярэжжах азёраў, на гандлёвых шляхах. І на гэтых вышынях яны будавалі умацаваныя частаколам драўляныя гарадзішчы, у якіх можна было абараняцца ад ворагаў, ад нашэсцяў і адначасова распаўсюджваць сваю цывілізацыйную місію. На тэрыторыі Беларусі пасяліліся усходнія славяне. Вельмі важны момант хачу адзначыць адразу. Усходнія славяне, яны сяліліся на тэрыторыі Беларусі, Расеі і Украіны. І вельмі важна для разумення нашага этнагенезу, а этнагенез гэта азначае развіццё, паходжанне народу, адкуль увогуле пайшлі этнічныя рысы беларусаў, расейцаў, украінцаў. Дык вось у плане развіцця этнагенезу у нас былі розныя субстраты. Што гэта значыць? Субстрат гэта з лацінскай мовы перакладаецца як падаснова. Значыць, славяне на тэрыторыі Беларусі яны сутыкнуліся з балтамі, на тэрыторыі Расіі з фіна-уграмі, а на тэрыторыі Украіны са скіфамі. І вось узаемадзеянне гэта, узаемная асіміляцыя з балтамі, з фіна-уграмі і са скіфамі, яно ўтварыла тры народы: беларускі, расейскі і украінскі. І гэтыя тры народы, кожны з якіх мае свой уласны лёс, яны маюць уласныя моўныя асаблівасці, таму што, як паказваюць помнікі нашай гісторыі і культуры, ужо ў 9 стагоддзі пачынаюць з'яўляцца асаблівасці беларускай мовы. Гэта цвёрдае «р», аканне, дзеканне, цеканне, у адрозненні ад мовы украінскай і ад мовы расейскай. У гэтым сэнсе для нас вельмі важна памятаць, што нягледзячы на тое, што мы ўсе ўсходнія славяне, аднак, безумоўна, мы розныя народы. І такімі рознымі народамі мы фактычна ўтварыліся ад пачатку. Калі казаць ужо пра самыя чыстыя славянскія народы, тэрмінамі, якія любяць апеляваць некаторых катэгорыях, то, безумоўна, тут мы можам сказаць пра палякаў, пра чэхаў, пра славакаў. Безумоўна, у іх там было менш сутыкненняў з субстратамі. У нас у нашай мове вельмі шмат балтызмаў, і ўтварэнне Вялікага княства літоўскага ў пазнейшую эпоху, яно выдатна сведчыць пра тое, наколькі балтскі элемент і наколькі балтская традыцыя моцна паўплывалі на гісторыю, на культуру і на самаўсведамленне беларускага народу, нас саміх. Таму, калі мы кажам пра наша этнічнае паходжанне, то мы можам сказаць, што для нас у нас маюцца карані і славянскія, і балтскія. Хоць, безумоўна, перавага славянскіх каранёў, таму што, у рэшце рэшт, мы маем славянскую мову, і мова яна вельмі моцна вызначыла нашу гісторыю. Але пра гэта трошкі пазней. Што ж адбывалася ў іншых рэгіёнах Еўропы? На той момант, калі ў Беларусі, у высокім сярэднявеччы, пачыналі ўтварацца племянныя саюзы, у заходняй Еўропе ўжо былі даволі сталыя хрысціянскія дзяржавы франкаў, ужо існавала імперыя Карла Вялікага. Гэта імперія, якая пераняла на сабе спадчыну Рымскай імперіі, і Карл Вялікі ён каранаваўся імператарам. Ягоная дзяржава займала тэрыторыю Францыі, Нямецчыны, Італіі. У Гішпаніі ішла упартая барацьба хрысціянаў з мусульманамі, з арабамі. Уся Нямецчына, яна фактычна была падзелена на шэраг маленькіх княстваў. У славянскай дзяржаве Вялікая Маравія у гэты час, у 9 стагоддзі, пачыналі сваю асветніцкую дзейнасць салунскія браты Кірыл і Мяфодзій.
Гэта грэкі, якія стварылі спецыяльную азбуку для перакладу Бібліі на славянскія мовы. І ўжо ў 863 годзе пачынае з'яўляцца паступова кніга за кнігай пераклад біблійных тэкстаў на царкоўна-славянскую мову. І пачынаецца вялікая хрысціянізацыя славянаў. Вялікая, таму што яна ахапіла многія народы. І ўжо ў 10 стагоддзі былі хрысціянізаваны і палякі, і былі хрысціянізаваны беларусы, украінцы, расейцы. І гэта вельмі важны момант, што хрысціянства яно да нас распаўсюджвалася ў прынцыпе таксама з захаду і з поўдня. Што датычыць яшчэ славянскіх плямёнаў, заўсёды ставіцца пытанне. Яны прыходзілі з вайной, яны прыходзілі мірным шляхам, яны заваявалі балтаў, яны іх падпарадкавалі. І на гэтае пытанне адказаць можа толькі археалогія, таму што на той момант ні славяне, ні балты яны не былі хрысціянамі і фактычна не пакінулі ніякіх пісьмовых крыніц пра сябе. Археолагі лічаць, што на сённяшні момант мы можам дакладна сказаць, што былі канфлікты паміж балтамі і славянамі, але іх было нешмат. І яны былі ў асноўным лакальныя. Мы бачым, што некаторыя спаленыя гарадзішчы, мы бачым некаторыя спаленыя вёскі, але разам з тым вельмі шмат курганоў і пахаванняў, у якіх прысутнічаюць як балцкія, так і славянскія рысы. Таму у большасці, у абсалютнай большасці, можна нават сказаць, выпадкаў узаемадзеяння славянаў і балтаў было мірным, што сведчыць пра тое, што ад самага пачатку у нашым этнагенезе назіралася такая мірнае ўзаемапранікненне розных этнасаў, розных племянных саюзаў. Самы першы ўсходнеславянскі летапісны звод гэта аповесць мінулых гадоў, але гэта пачатак 12 стагоддзя. І мы можам сказаць, што, канешне, аддзяляе яе каля 400 гадоў ад таго моманту, калі славяне пачалі сюды прыходзіць. І ў гэтым сэнсе, канешне, безумоўна, гэта крыніца важная, але яна далёкая па часе. Таму на сённяшні момант мы карыстаемся тымі крыніцамі, якія нам дае археалогія. Што ж адбывалася далей? В нашай частцы Еўропы пачалі з'яўляцца асобныя усходнеславянскія плямёны. На тэрыторыі нашай краіны, на тэрыторыі Беларусі гэта былі крывічы, дрыгавічы і радзімічы. Разам з тым аповесць мінулых гадоў яна ўзгадвае, што былі вяцічы, славене, дулебы, што былі паляне, драўляне і шэраг іншых усходнеславянскіх плямёнаў. Самым магутным з гэтых плямёнаў, якое насяляла тэрыторыю Беларусі, былі крывічы. Крывічы былі полацкія, пскоўскія і смаленскія. Аднак відавочна, што гэтыя гарады яны ўзніклі ці то адначасова, ці то пазней, пасля прыходу славянаў на нашыя землі. Таму што першая ўзгадка пра полацак у нас адносіцца да 862 году. Зноў жа у аповесці мінулых гадоў. Там, дзе распавядаецца пра тое, як прыйшоў Рурык, князь з-за мора, вараг, які пачаў кіраваць і раздаваць гарады сваім братам і сваім князям. Вельмі важны момант, гэта з'яўленне першай летапіснай узгадкі, і адначасова мы можам сказаць, што узгадваецца Новгарад, як такі яшчэ адзін цэнтр, і таксама Кіеў, за які, у прынцыпе, і змагаўся Рурык. Такім чынам утвараецца тое, што пазней назвалі Русь. Русь. Адкуль жа гэта назва? І якое дачыненне яна мае да сучаснай Беларусі? Гэта пытанне вельмі сутнаснае, вельмі важнае. Часткова мы яго разглядалі на нашай папярэдняй гутарцы, але цяпер скажам больш падрабязна. У першую чаргу назва Русь, руская зямля, яна датычыцца тых людзей, якія прыйшлі з-за мора. Напісана, што Рурык, Аскольд і Дзір, яны прыйдоша з-за мора. І такім чынам гэтая назва, яна відавочна мае скандынаўскае паходжанне. Лінгвісты, даследуючы гэту назву, яе бытавання ў Нарвегіі, ў Швецыі, прыйшлі да высновы, што
Літаральны пераклад гэтай назвы як веславальнік, як тыя, хто вяслуюць. То бок гэта тыя князі і іх дружыны, якія прыйшлі са Скандынавіі і якія фактычна пабывалі ў многіх мясцінах Еўропы, таму што вікінгі на той момант, як іх называлі на захадзе, ці варагі, ці нарманы, як іх называлі ў нас, яны былі вельмі актыўныя ў 9, 10 стагоддзях, 11. Яны плавалі на вялікіх сваіх ладзях і ахоплівалі ўсю Еўропу. Яны нават на вось гэтых ладдзях яны даплывалі да Вялікай Брытаніі, да Гішпаніі, да Італіі і высаджваліся там, стваралі свае такія калоніі. А паколькі Швецыя і Нарвегія да нас значна бліжэй, чым, напрыклад, там Італія ад Нарвегіі, то у нас тут яны высадзіліся і пачалі нейкім чынам уліцца ў жыццё мясцовых плямёнаў, славянскіх плямёнаў ці славяна-балтскіх на нашай тэрыторыі. Што гэта значыць? Для чаго ім гэта патрэбна было? Рэч у тым, што у той час галоўным гандлёвым шляхам быў шлях з варагаў у грэкі. То бок шлях, які працягваўся ад Балтыйскага мора да Чорнага. Гэта шлях па Двіне і Дняпры. Той, хто кантралюе гэты гандлёвы шлях, той кантралюе гандаль скандынаўскіх краінаў, вікінгаў з Візантыяй. Візантыя альбо ўсходняя Рымская імперія, яна выстаяла пад ударамі варвараў, яна выстаяла пад ударамі плямёнаў, якія нападалі на яе таксама, як і на заходнюю Рымскую імперію. І калі Рым быў захоплены ў 476 годзе, то Канстантынополь толькі ў 1453 годзе, то бок 1000 гадоў пазней. Гэта адбылося таму, што усходняя Рымская імперія ці Візантыя, яна была хрысціянскай, у адрозненні ад імперіі заходняй. Дык вось, гэты гандлёвы шлях з варагаў у грэкі патрэбна было нейкім чынам абслугоўваць. Патрэбна было забяспечваць мірны рух тавараў у адзін і ў другі бок. І вось вікінгі гэтым займаліся. Такім чынам на нашых землях з'яўляюцца першыя князі. Што мы ведаем пра Полацк у 9 стагоддзі? Мы ведаем, што прыкладна ў 870-х гадах Аскольд і Дзір, то бок кіеўскія князі, ваяваша Полацк. Полацк – гэта вось старажытная назва Полацку. І мы не ведаем, захапілі яны яго, не захапілі. Мы ведаем, што былі нейкія баявыя дзеянні каля Полацку. І адразу ж можна сказаць, што полацкае княства, полацкая зямля, яна пачынала стаяць асабняком ад усёй той тэрыторыі, якая называлася руская зямля. І летапісцы яны так і называюць: полацкае княства, полацкія людзі, полацкая зямля. І у той час, калі вось, напрыклад, паўднёвыя землі, там кіеўскае княства, напрыклад, чарнігаўская, пераяслаўская, яны называюць руская зямля. Яны называюць рускія княствы. У гэтым сэнсе вельмі цікавы момант. Мы падыходзім да аднаго з такіх ключавых момантаў у нашай гісторыі. Даследаваннях, падручніках, якія былі напісаныя ў Расійскай імперіі, у Савецкім Саюзе, мы бачым такі тэрмін Кіеўская Русь. Кіеўская Русь нібыта існавала вось адзіная такая моцная дзяржава з цэнтрам у Кіеве, якая называлася Русь. У гэтай дзяржаве жылі адначасова продкі расейцаў, продкі украінцаў і продкі беларусаў, якія былі адзіным старажытна-рускім народам. Але пытанне, ці так гэта? Старажытныя летапісы і старажытныя дакументы яны паказваюць, што гэта не зусім так. І калі мы паглядзім на тэрыторыю і на гісторыю, і на культуру, і на палітычнае становішча, палітычную лінію полацкіх княжоў, то мы можам сказаць, што у пэўныя перыяды полацкае княства вось была у гэтай кіеўскай Русі, яно было як Прыбалтыка ў Савецкім Саюзе, ці Великабрытанія ў Еўразвязе. Полацкая зямля яна заўсёды стаяла асабняком. Канкрэтны прыклад гэта канец 10 стагоддзя. То бок мы пераносімся ўжо з канца 9 стагоддзя ў канец 10 стагоддзя, праходзіць 100 гадоў. І вось цікава, што гэтых 100 гадоў фактычна няма ніякіх звестак пра Полацк, няма ніякіх звестак пра тое, хто там княжыў і якія былі падзеі, звязаныя з Полацкам. Мы толькі ведаем, што ў 907 годзе, калі кіеўскі князь Алег ён хадзіў на Канстантынополь, ці Царград, як тады называлі, полацкая дружына, яна там не прысутнічала. І мы ведаем таксама, што Полацк ужо ў часы вялікага князя кіеўскага Ігара і Святаслава, ён ужо тады нейкім чынам стаяў асабняком.
Але канкрэтна пра гэта летапісы нічога не паведамляюць. Чаму? Таму што полацкі летапіс не захаваўся. Ён знік у сярэдзіне 16 стагоддзя, калі войска маскоўскага цара Івана Жахлівага захапіла Полацк і знішчыла вялікую частку нашай старажытнай культуры. Таму ўсю гісторыю Полацку мы сёння ведаем фактычна па летапісах, па хроніках дзяржаваў, многія з якіх часта ваявалі з Полацкам і знаходзіліся ў варожых з ім адносінах. Таму мы заўсёды павінны рабіць скідку і папраўку вось на гэтыя падзеі. Дык вось, канец 10 стагоддзя, прыкладна 970 год, і мы сустракаем такі запіс у летапісе ў аповесці мінулых гадоў, што ў Полацку з'явіўся князь Рагвалод. Рагвалод, пра яго пішуць, прыйдоша з-за мора. Таксама ён з'явіўся дзесьці з-за мора, магчыма, ён быў вікінгам, магчыма, ён быў тым чалавекам, які быў канкурэнтам Рурыкавічам. Мы не ведаем. Мы ведаем толькі адно, што ён з'явіўся і палачане яго прынялі. Аднак пасля смерці кіеўскага князя Святаслава ў 972 годзе рускай дзяржаве вось гэта пачалася міжусобная барацьба паміж сынамі Святаслава за вярхоўную ўладу. І ў гэтай барацьбе вельмі моцна пацярпеў менавіта Полацак. Таму што кожны з варагуючых бакоў хацеў мець яго на сваім баку. Ваявалі Уладзімір Наўгародскі і ваяваў Яраполк Кіеўскі. Дык вось і Яраполк, і Уладзімір яны хацелі мець Полацак на сваім баку. Каб мець Полацак на сваім баку трывала, яны абодва пасваталіся да дачкі полацкага князя Рагвалода Рагнеды. Рагнеда на той момант яна была хіба што ў такім юным узросце, і яна пыталася ў свайго бацькі, які выбар ёй рабіць. І відавочна, што выбар яе быў зроблены на карысць Яраполка, і летапіс захоўвае такія звесткі, што Уладзіміру яна адказала, ці адказалі яе прадстаўнікі, што не хачу разуці рабыніча. Рэч у тым, што Уладзімір ён быў незаконным сынам Святаслава. Ён быў народжаны па-за шлюбам ад рабыні, ці нявольніцы князя Уладзіміра Малушы. Дык вось Рагнеда, яна сказала, не хачу разуці рабыніча. Мяркуецца таксама, што ўжо на той момант полацкія князі яны маглі быць ці хрысціянамі, ці блізка знаёмыя з хрысціянствам. І для іх шлюб і законнасць нараджэння гэта было вельмі важна у дынастычных адносінах. Наўгародскі князь вельмі моцна на гэта пакрыўдзіўся і пайшоў паходам на Полацак. Яраполк нічым не дапамог Полацку, і Уладзімір яго захапіў. Гэта быў прыкладна 975 год. Ён не проста захапіў Полацак, ён яго знішчыў, спаліў і забіў Рагвалода, двух яго сыноў, а Рагнеду сілай узяў сабе за жонку. На той момант Уладзімір ён быў паганцам, і ў яго фактычна быў такі цэлы гарэм, было шмат жонства, і плюс былі жонкі і наложніцы. І мы бачым, што гэта было вельмі трагічным аспектам у жыцці Рагнеды. Як пішуць летапісы, яна імкнулася проста сілай вырвацца з гэтага палону. У Рагнеды хутка нарадзіўся сын, яго назвалі Ізяслаў. І паколькі Рагнеда ніякім чынам не хацела жыць у Кіеве, не хацела быць сярод гэтага вось гарэму, і гэта было відавочна і для Уладзіміра, ён нават адчуваў, што гэта ёсць небяспека для яго жыцця, таму што Рагнеда яна адстойвала ўсімі сродкамі сваю годнасць, яна была гатовая нават ахвяраваць сабой, каб не быць у гэтай няволі. Ён пасылае яе разам з Ізяславам у полацкую зямлю. Спецыяльна для яе ў 985 годзе быў збудаваны горад Заслаўе. Там і засталіся жыць Рагнеда і Ізяслаў. Чым важна для нас вось гэта падзея? Тым, што летапісы ўзгадваюць, што ў Заслаўі ўжо з'яўляецца веруючая, ўжо з'яўляецца хрысціянка. Хрысціянка вось Рагнеда ці Працлава. Таксама яе называюць яшчэ Гарыслава. Яна пазнаёмілася з хрысціянскім жыццём. А пра князя Ізяслава пішуць, што гэта быў князь-кніжнік і князь-малітоўнік, што ён вельмі шмат маліўся і чытаў новы запавет. Ад князя Ізяслава да нас дайшоў толькі пярсцёнак з надпісам. Але гэты надпіс ён сведчыць пра тое, што ў канцы свайго жыцця Ізяслаў стаў князем полацкім. Гэта вельмі важнае сведчанне, што яшчэ пры жыцці свайго бацькі, князя кіеўскага Уладзіміра, нягледзячы на тое, што Уладзімір імкнуўся ўсяляк знішчыць самастойнасць Полацка, ягоны сын становіцца князем полацкім і аднаўляе дынастыю Рагвалодавічаў. І з гэтага часу, як піша аўтар слова аб палку Ігаравым, што вось гэтыя Рагвалодавы ўнукі ўздымаюць
меч супраць унукаў Уладзіміра. І ў гэтым сэнсе вялікая такая пачынаецца вайна, у якой стаўка рабілася на незалежнасць полацкай зямлі, полацкага княства ад Кіева. Пра Ізяслава мы яшчэ ведаем тое, што ён кніжнік і што ён чытаў новы запавет у арыгінале. Ён ведаў грэцкую мову. І вось кнігі новага запавету, якія удавалася яму здабыць, ён мог іх чытаць у арыгінале. І ў гэтым сэнсе пачынальнік ці адраджальнік нашай дынастыі Рагвалодавічаў, ён быў чалавекам Бібліі. Мы не ведаем, хто была ягоная жонка, але мы ведаем, што у іх нарадзіўся сын, якога назвалі Брачыслаў. Вельмі такі цікавы і загадкавы момант, што Рагнеда і Ізяслаў яны паміраюць яшчэ пры жыцці Уладзіміра, і яны паміраюць фактычна у адзін час. Прыкладнай датай смерці князёўны Рагнеды гэта ёсць 1000 год, а прыкладнай датай смерці князя Ізяслава 1001 год. Магчыма, гэта некалькі месяцаў. Выпадкова гэта ці не выпадкова, мы сёння не ведаем. Мы ведаем факт, што яны паміраюць у адзін час пры жыцці князя Уладзіміра. І тут вельмі важны момант. Роўна праз 2 гады пасля смерці князя Ізяслава ягонага сына, малалетняга Брачыслава, абіраюць на полацкі пасад, на полацкі трон. Чаму я кажу абіраюць? Таму што ў Полацку было веча. Веча гэта такі старадаўні орган дэмакратыі. Калі збіраліся мужчыны пэўнага гораду, у нашым выпадку Полацку, якія мелі маёмасць, якія плацілі падаткі у гарадскі скарб, і яны вызначалі, хто будзе імі кіраваць і хто не будзе імі кіраваць. Яны вызначалі заключаць мір ці працягваць вайну. Яны вызначалі ўсе асноўныя пытанні жыцця гораду. Гэта вось такая вечавая дэмакратыя, яна была характэрная для Полацку, і фактычна з самага пачатку полацкіх князёў абіралі. І на прыкладзе полацкага княства мы можам сказаць, што тыя князі, якіх полацкі люд, якіх полацкі народ не хацеў бачыць на троне, яны доўга не затрымліваліся. Не затрымаўся нават стаўленік Уладзіміра Манамаха ці стаўленік Мсціслава Вялікага ў 12 стагоддзі. Яны княжылі толькі некалькі гадоў, і пасля іх проста скідала веча. Гэта было вельмі важным інструментам. Дык вось, у 1003 годзе Брачыслаў быў узведзены на полацкі пасад. Ён княжыў даволі доўгі час, да 1044 году. Гэта каля 40 гадоў ягонага княжання. Яны прайшлі ў надзвычай такім інтэнсіўных адносінах з Кіевам. Рэч у тым, што Кіеў на той момант ён імкнуўся падпарадкаваць Полацк, але пасля смерці князя Уладзіміра самі кіеўскія князі апынуліся ў стане міжусобнай барацьбы, якая працягвалася 4 гады і скончылася толькі ў 1019 годзе. У 1019 годзе кіраўніком Кіева стаў князь Яраслаў, які пазней атрымаў такую мянушку мудры, які княжыў да 1054 году і да княжання якога адносіцца залаты век кіеўскай дзяржавы. Што ж адбывалася? Вельмі цікавы момант, што ў 20-е гады 11 стагоддзя летапісы ўзгадваюць, што ў Кіеве быў двор Брачыслава. Відавочна, што паміж Яраславам і Брачыславам былі адносіны даволі добрыя, нягледзячы на тое, што на самым пачатку яны ваявалі. У 1021 годзе Брачыслаў заняў Новгарад, нават сутыкнуўся ў бітве на рацэ Судоме з Яраславам Мудрым. Гэта бітва скончылася такой безвынікова, ніхто не атрымаў перамогі, але пасля гэтай бітвы Яраслаў перадаў полацкаму княству гарады Віцебск і Усвят. То бок фактычна Полацк пачаў кантраляваць частку гандлёвага шляху з варагаў у грэкі. І вось пасля гэтага сутыкнення, пасля гэтага моцнага канфлікту паміж імі пачынаюцца вельмі добрыя фактычна такія саюзніцкія адносіны. Рэч у тым, што і сама кіеўская дзяржава пры Яраславе Мудрым яна ўжо не імкнулася такім чынам кантраляваць полацкае княства, каб вызначаць, хто там будзе кіраваць, і каб Полацк ён жыў па законах Кіева. Гэта была фактычна адносіны, якія паміж сабой заключалі дзве суверэнныя самастойныя дзяржавы. Напрыклад, як там Францыя, Бургундыя. Дык вось двор князя Брачыслава відавочна, што ён жыў, магчыма, некаторы час нават меў права і кіраваць у кіеўскім княстве.
І ён гэтым вельмі актыўна карыстаўся. Пры князя Брачыславе адбылося значнае пашырэнне тэрыторыі полацкага княства. З князем Брачыславам і пазней з князем Усяславам таксама узгадваецца пра тое, што гандлёвы абарот ён пашырыўся. Узніклі вось гэта полацкія грошы, грыўны і рублі. Грыўны гэта такая срэбраная палачка невялікая, рознай вагой, там каля 100 грамаў. А рублі гэта тое, што ад яе адсякалі. І вось гэтыя з насечкамі, вось гэта грыўны і рублі, яны пачалі хадзіць актыўна ў полацкім і ў кіеўскім княстве. Важны такі момант, што таксама хадзілі замежныя грошы, такія як вось арабскія дзірхемы, хадзілі таксама нямецкія шылінгі, і гэтыя грошы яны адначасова мелі абарачэнне і паказвалі, што полацкі ён гандляваў як з усходам, так і з захадам. Князь Брачыслаў ён памёр у 1044 годзе. І на трон узышоў 15-гадовы князь Усяслаў Полацкі. З князем Усяславам Полацкім звязаны вось залаты век полацкага княства. Гэта быў цудоўны час, гэта быў час найвялікшых перамогаў і час, калі Полацк чакала адно з найвялікшых выпрабаванняў, калі ён зноў страціў суверэнітэт, страціў сваю незалежнасць. Аднак пра ўсё па парадку. Пакуль жыў Яраслаў Мудры, паміж ім і Усяславам былі даволі добрыя адносіны. Нават вось яны супольна хадзілі на яцвягаў. У 1044 годзе быў заснаваны Навагрудак, яго заснаваў князь Яраслаў Мудры, магчыма таксама пры ўдзеле полацкіх князёў, і Навагрудак пазней стаў сталіцай вялікага княства літоўскага. Аднак пасля смерці Яраслава Мудрага у 1054 годзе кіеўская дзяржава была падзелена на 3 часткі. Кіеўскім князем стаў ягоны сын Ізяслаў, таксама быў чарнігаўскі князь Святаслаў і вось Усевалад князь Пераслаўскі. І гэтыя 3 князі яны вельмі варожа ставіліся да князя Усяслава. Пачалася фактычна вайна. Вайна пачалася у 1065 годзе. У час гэтай вайны Усяслаў ён заняў Новгарад. Увогуле Новгарад гэта быў стратэгічнай мэтай полацкіх князёў, таму што мы памятаем, што навгародскі князь Уладзімір у 975 годзе заняў Полацак. Мы можам прасачыць такую тэндэнцыю, што ўжо пачынаючы з Брачыслава і далей Усяслаў і далей полацкія князі ваявалі з Новгарадам. Дык вось у 1065 годзе быў заняты Новгарад. У 1066 годзе быў паход чарговы ўжо на захад вялікага князя Полацка. Можам ужо сказаць, што ён вялікі князь, бо полацкае княства атрымала выхад да мора, бо полацкае княства значна пашырылася. І бачачы гэта ўзмацненне полацкага княства, у 1067 годзе 3 князі, 3 яраславічы, Ізяслаў, Святаслаў і Усевалад, яны збіраюць свае войскі і ідуць усёй вось гэтай арміяй на Полацак. Усяслаў, падрыхтаваўшыся да вайны, сустракае іх каля Менску. Адбываецца знакамітая бітва на Нямезе 3 сакавіка 1067 году. Гэта бітва яна вельмі моцна і вельмі рашуча паўплывала на лёс полацкага княства. У гэтай бітве ніхто не перамог, аднак страты войска Усяслава былі найвялікшыя. І праз год падманам у Оршы ён разам са сваімі 2 сынамі быў захоплены ў палон. Ён быў кінуты ў вязніцу у Кіеве. Вызвалены кіяўлянамі у 1068 годзе. Ён 7 месяцаў кіраваў Кіевам, абараніў яго ад полаўцаў і пазней вярнуўся ў Полацак. Гэта таксама паказвае, наколькі высокі яго патрыятызм, што ён не здолеў быць у Кіеве, ён не быў там сваім, нягледзячы на тое, што ў яго была вялікая папулярнасць. Ён вяртаецца ў свой родны горад. У гэты самы час, прыкладна ў гэты самы час, адбываецца адна з найважнейшых падзеяў у лёсе полацкага княства. Будуецца храм Святой Сафіі. Храм Святой Сафіі і хрысціянства у Беларусі яны вельмі шчыльна звязаны. Трошкі вернемся назад. Мы казалі ўжо пра Рагнеду, якая была першай хрысціянкай. Цяпер мы падышлі да галоўнай святыні полацкай зямлі Сафійскага сабору. Але быў яшчэ адзін чалавек, дзякуючы якому хрысціянства у нас з'явілася не толькі з Візантыі, не толькі з усходу, але і з захаду. Гэта чалавек не славянскага паходжання, яго імя Торвальд. Торвальд Вандроўнік, які прыйшоў сюды з Ісландыі, які заснаваў у Полацку
манастыр Яна Прадвесніка, і які хутчэй за ўсё пахаваны ў Полацку. Ён прыйшоў у той час, калі Полацк быў зруйнаваны, калі Полацк адбудоўваліся, калі Полацк падымалі з руінаў. І менавіта ў той час ён прапаведаваў. Ён прапаведаваў у вельмі складаны час для полацкага люду вось гэтага гораду. І разам з тым, фактычна, дзякуючы яму, хрысціянства ў Полацку яно пачало вельмі моцна развівацца. Так што ўжо праз 60-70 гадоў хрысціянаў было столькі, што патрэбны стаў вялікі сабор Святой Сафіі, каб можна было там служыць набажэнствы. Такім чынам, полацкае княства, яно было адначасова пад двума ўплывамі хрысціянскімі: хрысціянства ўсходу і хрысціянства захаду. Мы не ведаем, калі дакладна быў скончаны храм Святой Сафіі, але ведаем, што гэта 60-е гады 11 стагоддзя. Гэта быў час драматычны, час ваенны, і адначасова з гэтай вайной Усяслаў Полацкі будуе гэты храм. Гэты храм стаў як такім духоўным цэнтрам, так і палітычным цэнтрам, так і фінансавым цэнтрам, так і архівам. Ён стаў цэнтрам і сэрцам жыцця полацчыны. Якім чынам хрысціянства паўплывала на палітычную сістэму Полацку і ўвогуле еўрапейскіх дзяржаваў? Мы можам сказаць, што ёсць два такія падыходы, якімі адрозніваецца заходняе хрысціянства і ўсходняе хрысціянства. Чаму я кажу пра гэта вось зараз? Чаму я кажу падчас княжання Усяслава Полацкага? Таму што менавіта на ягонае княжанне прыпадае канчатковы падзел хрысціянства на праваслаўе і каталіцтва. Падзел гэты быў у 1054 годзе. Полацкі князь Усяслаў ужо 10 гадоў быў князем. На той момант яму было 25 гадоў. І гэты падзел ён захапіў усе дзяржавы Еўропы, таму што Еўропа ўжо была фактычна ўся хрысціянскай. Папа Рымскі і патрыярх Канстантынопальскі яны наклалі анафему адзін на аднаго. І гэты канфлікт ён паслужыў такім вялікім расколам ва ўсёй Еўропе. У полацкім княстве, як я ўжо казаў, адначасова існавала і заходняя плынь хрысціянства, і ўсходняя. У чым іх асноўная, падставовая, базавая розніца? На той момант было вельмі важна, што у Візантыі імператар, ён фактычна лічыўся і адначасова і кіраўніком царквы, кіраўніком дзяржавы і кіраўніком царквы. Гэта было вельмі важна такі адрозненне. У той час, як на захадзе папа Рымскі, наадварот, будучы кіраўніком царквы, ён прэтэндаваў і на свецкую ўладу. І вось калі мы паглядзім сутнасць жыцця вось у Візантыі, то там адбывалася тое, што мы сёння называем цэзарапапізмам. Змяшанне, зліццё свецкай улады і улады духоўнай, царкоўнай, што прывяло, конечно, да заняпаду і саму Візантыю, і вельмі моцна паспрыяла таму, што туркі, асманы пазней захапілі частку праваслаўных земляў. На захадзе Еўропы гэтага не адбылося. Там усё ж царква, яна хоць і імкнулася стаць панад свецкай улады і замяніць нават сабой свецкую уладу, але гэта ёй не ўдалося. І таму для заходняга хрысціянства больш характэрна адасобленасць царквы і дзяржавы. І царква яна магла больш выконваць свае функцыі і быць адначасовым цэнтрам такой, цэнтрам жыцця, цэнтрам уплыву адначасова са свецкай уладай. Ну і таму менавіта на захадзе, у заходнім хрысціянстве пачалася рэфармацыя, якая увогуле прывяла да таго, што адбыўся рэальны падзел уладаў на заканадаўчую, выканаўчую і судовую ў 16 стагоддзі. Вярнуўшыся да полацкага княства, мы можам сказаць, што безумоўна былі і як усходнія, так і заходнія хрысціянскія ўплывы. І на той момант важна было, што ўвогуле гэта краіна была наша першая беларуская дзяржава, яна была хрысціянскай. Таму што і заходняе, і ўсходняе хрысціянства яны неслі асвету. Манахі і ўсходнія, і праваслаўныя, і каталіцкія яны стваралі скрыпторыі, яны стваралі цэнтры перапісвання кнігаў, у першую чаргу біблійных кнігаў. Яны стваралі цэлую духоўную традыцыю, цэлую духоўную культуру. І для Полацка вельмі важным характэрнай асаблівасцю было тое, што калі ніводны з прэтэндэнтаў, калі ніякага князя не выбіралі палачане, то кіраўніком станавіўся епіскап. Епіскап выконваў княжскія функцыі, ён мог выконваць гэта год-два, і фактычна полацкае княства яно існавала даволі стабільна, даволі нармальна. Мы можам сказаць, што ў 1307 годзе, калі Полацк падпісаў дамову аб уваходжанні, аб аб'яднанні з вялікім княствам літоўскім, то яе з боку Полацку падпісаў епіскап. Усяслаў Полацкі пасля таго, як ён быў
у Киеве, і пасля таго, як ён вярнуўся ў Полацк, вайна працягвалася. Ён вымушаны быў з Полацка ўцякаць. Кіеўскія князі занялі ў 1069 годзе Полацк. На той момант паставілі свайго стаўленіка князя Святаполка. Святаполк ён пракняжыў толькі 2 гады. Праз 2 гады ён быў скінуты і зноў вернуты князь Усяслаў. І гэта было вельмі важным і вельмі істотным аспектам. Вайна ішла, вайна працягвалася, але вельмі важны момант адносілася да таго, што палачане заўсёды выбіралі сваіх. Заўсёды для іх Усяслаў быў галоўным. І калі паглядзім зноў жа на з'езд, агульнарускі з'езд князёў 1097 году, з'езд у Любечы, калі там была падзелена паміж рознымі галінамі Рурыкавічаў уся руская зямля, то полацкіх князёў там не было. Гэта значыць, што яны стаялі асобна. Як Великабрытанія, якая была асобна, так і полацкія князі, нягледзячы на тое, што ўзаемаадносіны ўсё было цесна звязана, але яно заўсёды стаяла асобна. У 1101 годзе Усяслаў Полацкі памірае. Застаецца 6 сыноў. 6 сыноў полацкага князя Усяслава, яны вельмі раздрабілі вось гэта княства. Былі, на 6 частак было падзелена, было Віцебскае, Друцкае, Лагойскае, і іншыя княствы. Менскае было вельмі моцным, там, дзе Глеб Менскі быў сядзеў. І гэтым скарысталіся кіеўскія князі, якія пачалі паходы і нават захапілі князя Глеба Менскага. У 1119 годзе князь Уладзімір Манавах захапіў яго ў палон, і ён памёр у Кіеве. У 1129 годзе Полацк быў захоплены, і ўсіх князёў Рахвалодавічаў выслалі ў Візантыю. Аднак недоўга заставалася ім там быць. Ужо ў 1132 годзе, калі князь Мсціслаў Уладзіміравіч ён памёр, то Кіеў не змог ніякім чынам перашкодзіць вяртанню полацкіх князёў з Візантыі. І на працягу ўсяго 12 стагоддзя Кіеў слабеў, кіеўскае княства было раздроблена, і яно ўжо не імкнулася падпарадкаваць сабе Полацк. Полацк жыў асобным жыццём. І тут вельмі важная была адна жанчына, Еўфрасіння, дачка князя Святаслава Георгія, якая сказала, што не буду я выходзіць замуж, але буду невестай Хрыстовай. Гэта жанчына, якая пайшла ў 12 год у манастыр, дзяўчынка па сённяшніх, па сучасных мерках, а па тагачасных нявеста. Яна пайшла ў манастыр, і ў той час, калі было вельмі складана, і калі былі высланыя ўсе полацкія князі, на той момант яна мела такую адвагу, яна мела сілу, ёй было 18-19 год, узначаліць фактычна полацкае княства. Яна стварыла новую полацкую эліту. Яна рыхтавала перапісчыкаў кнігаў. Яна падрыхтавала крыж, як сімбаль, крыж Еўфрасінні, вось гэты 8-канцовы крыж, які стварыў Лазар Богша на яе замову. Яна стварала хрысціянскі сімбаль таго, што, нягледзячы на тое, што полацкае княства знаходзіцца ў цяжкім становішчы, яно выжыве, яно акрыяе. І так здарылася. Яна была выдатным дыпламатам, яна наладзіла сувязі як з Канстантынопалем, так і з Кіевам. Яна рабіла цуды вось у палітыцы, і яна была заўсёды маральным аўтарытэтам. Яе слова важыла вельмі шмат. І вельмі цікавы яе лёс, жыццё Еўфрасіні Полацкай паказвае, што яна памерла ў Іерусаліме. Апошняе падарожжа было ў Іерусалім, у той час, калі былі крыжовыя паходы, калі вяліся вялікія бітвы за святую зямлю. У той час, калі гэты Вальтер Скотт ён апісваў рыцара Айвенга, падзеі з Рычардам Львінае сэрца. Трошкі раней Еўфрасіння яна адпраўляецца ў Іерусалім і далучаецца да тых, хто адваёваў святую зямлю у мусульманаў. І там яна памерла. Пазней, ужо ў 20 стагоддзі яе прах быў перанесены спачатку ў Кіеў, а пазней у Полацк. 13 стагоддзя. 13 стагоддзя Полацк падыходзіць да аб'яднання. Полацкія землі падзелены, яны пачынаюць аб'ядноўвацца. Полацкае княства сутыкаецца з 2 выклікамі. Выклік мангольскі ідзе з усходу, і выклік крыжацкі, ён ідзе з захаду. Як справіліся полацкія князі з гэтым выклікам і што было далей у нашай гісторыі, даведаемся ў наступнай гутарцы. Дзякуй за ўвагу. Динамитом небо